Агент выведкі і спакушальнік Анжалікі Мельнікавай засвяціўся таксама ў аперацыі замаху на Азаронка. Правакацыі на 4-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету, а таксама хто з беларусаў атрымаў сёлета прэстыжную паэтычную прэмію. Вы глядзіце навіны суботы. Я, Олесь Залеўскі, вітаю спадарства. Калі вам бяспечна, традыцыйна прашу пра лайк гэтаму відэа, а мы пачынаем. Пачынаем выданне з апошняй навіны на гэты момант. Палітвязню Міколу Дзядку выставілі новыя абвінавачванні. Як паведамляе тэлеграм-канал, блізкі да сілавых структураў, актывісту збіраюцца інкрымінаваць распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай ці іншай сацыяльнай варожасці. Блогера і актывіста анархічнага руху Міколу Дзядка затрымалі з катаваннямі 11 лістапада 2020-го. Пазней суддзя Анастасія Папко скіравала анархіста на 5 гадоў у калонію строгага рэжыму. Сёлета 4 красавіка Мікола Дзядок меўся выйсці на волю. Але замест гэтага яго перавялі ў СІЗА нумар 1 на падставе новай крымінальнай справы паводле артыкулу 411 за нібыта злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі. У тым ліку і тое, як падтрымаць палітвязняў іх сем'і, арганізаваць эфектыўную сістэму рэабілітацыі здароўя для былых вязняў, абмяркоўвалі сёння на 4-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету ў Варшаве. Гэта адзін з самых буйных івентаў беларускай дыяспары. З прывітальным словам звярнуліся Святлана Ціханаўская, старшыня рады БНР Івонка Сурвіла, дырэктар праграмы Каліноўскага Ян Маліцкі. Сёлета атмасфера на канферэнцыі была выключна гарачай, улічваючы цэлы шэраг нядаўных скандалаў у дэмакратычным лагеры. Руслан Ігнатовіч працягне. У Варшаве прайшоў асноўны дзень 4-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. Падзеі, што стала адной з пляцовак для дыскусіяў і каардынацыі дзеянняў беларускай дыяспары. Галоўная ўвага удзельнікаў і гасцей была скіраваная на пытанне салідарнасці, падтрымання палітвязняў і фінансавых выклікаў, з якімі сутыкаюцца грамадзянскія ініцыятывы. Першая панельная дыскусія была прысвечаная сацыяльна-гуманітарнай салідарнасці. Выступоўцы гаварылі пра тое, як беларуская дыяспара падтрымлівае палітвязняў і сем'і забітых добраахвотнікаў. Вельмі важная тэма, таму што гэта салідарнасць, а салідарнасць і ўзаемадапамога гэта тое, што спрыяе дасягненню мэтаў усіх нас, спрыяе дасягненню таго, пра што мы марым, пра што мы думаем. Мы хочам бачыць сваю краіну нармальнай еўрапейскай краінай. Асобную ўвагу ўдзельнікі надалі выступу Антаніны Канавалавай, былой палітзняволенай. Ейнае сведчанне пра тое, як падтрыманне звонку ўплывае на настрой і псіхалагічны стан зняволеных, прагучала асабліва кранальна. Апроч эмацыйных выступаў, падчас панэлі актыўна абмяркоўвалася тэма фінансавання. Спікеры адзначылі, што рэсурсаў хранічна не стае і заклікалі прысутных падтрымліваць ініцыятывы праз ахвяраванні. Менавіта ў гэты момант магчымасцю задаць пытанне скарыстаўся блогер і сябра каардынацыйнай рады Сяргей Петрухін, які з залы выказаў вострую крытыку арганізатараў ды спікераў. У кулуарах канферэнцыі мы спыталі ў яго пра агульнае ўражанне ад падзеі. Агулам я стаўлюся вельмі добра, але, на жаль, я не атрымаў таго, чаго я чакаў. Няма абмеркавання рэальных пытанняў, якія цікавяць беларускі народ. Зноў нейкая імітацыя барацьбы, 5 год мы пра нешта гаварым. Фонд культуры, я грошы на культуру, а сколько в эту культуру было убухано, а да-да-да-да-да, рэжым Лукашенко ў вайне, ну і што, і што? Петрухін выказаў таксама незадаволенасць тым, як на ягоныя пытанні адказвалі прадстаўнікі дыяспаральных фондаў. Канешне, не, таму што мне адказвалі такія ўжо новыя чыноўнікі Беларусі, адказ гэты ні пра што. Давайте заглянем у сацыяльныя сеткі Стрыжака, Зазулінскай, Лявончыка, паглядзім, як яны жывуць, чаму яны так жывуць, ведуць такі шыкоўны лад жыцця, і чаму нельга зрабіць простую справаздачу, каб людзі бачылі, што яны справаздачацца. І гэта здымае шмат пытанняў. А то, што так здзяйсняецца, это проста разбівае салідарнасць людзей і веру у новых этих лідараў, у новыя дымсілы, у наша, то, што мы нешта будуем. Мы нічога рэальна не будуем. Мы 5 год стаім на месцы. Андрэй Стрыжак, кіраўнік фонду «Байсол», у адказ на крытыку заявіў.
Любые пытанні, які ідуць у бок арганізацыі, у бок мяне асабіста, я заўсёды прапускаю праз фільтр, ці гэта тычыцца мяне асабіста, ці гэта тычыцца дзейнасці структуры. Калі гэта тычыцца дзейнасці структуры, то я спакойна адказваю на акалічнасці таго, як мы працуем. Калі гэта тычыцца асабіста мяне, то я маю права не адказваць на гэтае пытанне, альбо дадаць да гэтага ўжо такой асабістасці, скажем так. Так што нармальна, гэта абсалютна працоўная сітуацыя. Калі адказваць на закід наконт новых чыноўнікаў, то я штосьці ў старых чыноўнікаў не бачыў такой адкрытасці і шчырасці, як зараз у нас. І ясна, што беларуская грамадская супольнасць значна больш адкрытая. І менавіта таму я расказваю пра то, як я жыву, дзе я адпачываю, якім чынам увогуле праходзіць маё жыццё. Я лічу гэта абсалютна нармальным, і я не лічу, што трэба зачыняцца якім-небудзь чынам. Калі казаць пра адкрытасць і транспарэнтнасць таго, як працуе Байсол, то тут ёсць заўсёды адзін вельмі важны момант. У балансе паміж бяспекай і празрыстасцю мы заўсёды будзем выбіраць бяспеку. Чацвёртая канферэнцыя працягнецца да 25 траўня, а сёння прайшлі яшчэ некалькі тэматычных панеляў. Удзельнікі працавалі ў групах над пытаннямі легалізацыі, бяспекі, нацыянальнай ідэнтычнасці, адукацыі і развіцця дыяспары. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Агент галоўнага ўправлення выведкі Беларусі Алексей Лабеяў, меркаваны спадарожнік у Шры-Ланцы зніклай Анжэлікі Мельнікавай, засвяціўся таксама ў аперацыі супраць нібыта нападу на Рыгора Азаронка 4 гады таму. Тады сілавікі гераічна перадухілілі замах на прапагандыста, які ж самі і справакавалі. Пра гэта са спасылкаю на Байпол паведамляюць калегі з Reform.News. Тым часам у дэмакратычным асяродку пасля чарговай часткі расследавання The Insider пра знікненне Мельнікавай задаюцца пытаннем, ці магчыма быць устойлівымі перад такімі магутнымі аперацыямі спецслужбаў. У нас была адзіная размова пра нейкія асабістыя адносіны, і тады яна казала наадварот, што вось ёй усе прыпісваюць нейкія раманы з лідарамі апазіцыі, і яна ніколі ў яе ніякіх раманаў не было, гэта я вельмі абражала, яна скардзілася і сказала, што перажывае яшчэ свой развод. Вось такая адзіная у нас была размова на гэтую тэму. Я думаю, што калі супраць нас працуе вялікія машыны рэжыму, то кожны ў пэўны момант можа стаць ахвярай. Зараз ідуць допыты сведкаў. Гэта члены Коордынацыйнай рады, а таксама члены каманды Народнага антыкрызіснага ўправлення у кантэксце прымусовага пазбаўлення свабоды Анжэлікі Мельнікавай. Менавіта так расследуецца гэтая справа. Тое, што мы прачыталі ў расследаванні, галоўнае, што мы разумеем сёння, што спецслужбы працуюць і працуюць праактыўна. Іх дзейнасць накіравана на тое, каб раздрабіць, знішчыць дэмакратычныя інстытуты. Сотні беспілотнікаў і 1,5 дзесяткі балістычных ракетаў. Расія цягам ночы і раніцы ўчыніла адзін з самых маштабных за апошнія месяцы паветраных абстрэлаў тэрыторыі ўкраіны. Тым часам бакі працягнулі абмен ваеннапалоннымі. Сёння дадому адправіліся больш як па 300 вайскоўцаў кожнай з краінаў. Александр Баразенка працягне. Под паветраным ударам расійскіх войскаў гэтую ночу апынуліся 7 вобласцяў Украіны. Для камбінаванай атакі расейцы скарысталі 14 балістычных ракетаў і 250 беспілотнікаў розных тыпаў. З інфармацыі украінскага генштабу збіць ды знядзеяць удалося 6 ракетаў і 245 дронаў. У выніку атакі ў Харкаўскай вобласці загінулі 4. Ва ўкраінскай сталіцы, на якую ляцела асноўная плынь ракетаў і БПЛА, мясцовыя ўлады паведамляюць пра штонайменей 15 пацярпелых. Я хотіла вискочити, але дим в коридорі, зразу світло погасило, мені ж 8-й поверх. То я вже дочекалась, поки вже піднялися. Тым часам Расія і Украіна правялі сёння другі этап маштабнага абмену ваеннапалоннымі. На мяжы Украіны і Беларусі бакі перадалі аднаму па 307 вайскоўцаў. Все добре, ти дома, все добре, ти дома. За 2 дні лік абмененых склаў ужо па 697 асобаў, заяўленай 1000. Чакаецца, што працэдура працягнецца ў нядзелю. Вядома, што сярод перададзеных краіне-агрэсару асобаў як мінімум адзін грамадзянін Беларусі, 56-гадовы Алексей Чарнышоў з Новополацку. Пры гэтым палонныя ваяры палка Каліноўскага Ян Тромблі-Дзюрбейка і Сергей Клеш-Дзёгцяў у абмен не трапілі. Іх толькі аднойчы показывали в 22-м годзе на відео, вельмі коротко засвяцілись, і з того часу пра іх сведчанняў больш няма.
Тому тут могут быть складанности, в тем лику и в тем, что нема верификации, что на самой справе з ими до сих пор. То есть я, в принципе, бы не исключал, что белорусских граждан, белорусов, Россия просто блокирует обмен, ну, просто для того, чтобы продемонстрировать, например, любым другим иностранным добровольцам, что, ну, смотрите, опять-таки, не рассчитывайте на то, что вы попадете в плен и вас обменяют, мы вас будем держать до последнего и всячески над вами измываться. Наймасштабнейшы за ўсе часы вайны абмен ваеннапалоннымі ў фармаце 1000 на 1000 хіба адзіны практычны вынік ініцыяваных ЗША перамоваў дэлегацыяў Украіны і Расіі, што прайшлі 16 траўня ў Стамбуле, зазначаюць эксперты. Пры гэтым у Крамлі працягваюць усяляк дэманстраваць нежаданне спыніць вайну. Этот обмен – это исключительно такой вот имиджевый подарок Трампу, который поспешил об этом обмене написать еще даже раньше украинских официальных лиц. Россия пошла путем максимизации своих требований, превращения их в совершенно неадекватных. То есть они опять-таки говорят о необходимости изменения власти в Украине, о возрождении Советского Союза. Дата новага раунду расійска-украінскіх перамоваў пра магчымае спыненне вайны пакуль не прызначаная. Раней шэраг медыяў паведаміў, што сустрэча можа адбыцца ў сярэдзіне чэрвеня ў Ватыкане. Гатовасць быць пасярэднікам падчас перамоваў выказаў і новы папа Леў XIV. Аднак у Крамлі вуснамі кіраўніка МЗС Сергея Лаўрова такую прапанову адрынулі. Александр Баразенко, Белсад. І да падзеяў у Беларусі. ДАІ пачынае акцыю «Увага, дзеці». З 25 траўня да 5 чэрвеня кіроўцы аўтаў мусяць кругладзённа ездзіць з уключаным бліжнім святлом. Захады звязаныя з заканчэннем навучальнага года і пачаткам вакацыяў. За невыкананне гэтых патрабаванняў кіроўца... Прабачце, ці там будзе яшчэ... Давайте тогда послушаем. Тематическая акция призвана привлечь всеобщее внимание к проблеме обеспечения безопасности детей, а также повысить уровень ответственности родителей и водителей. С этой целью в дни проведения мероприятий движение транспортных средств в светлое время суток должно осуществляться с включенным ближним светом фар или дневными ходовыми огнями. За невыкананне гэтых патрабаванняў кіроўца можа атрымаць штраф да 3 базавых велічыняў. Цяпер гэта 126 рублёў. Паводле прадстаўніцы ДАІ, галоўная мэта акцыі папярэдзіць дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам дзяцей. Каля 60% дзіцячых траўмаў ДТЗ адбываецца ў перыяд з траўня да верасня, пераважна ўлетку, калі дзеці застаюцца без нагляду дарослых. Так днямі ў Менску на 7гадовае дзіця на самакаце наехаў аўтамабіль «Мазда». Школьніка даставілі ў бальніцу. Пераможцам паэтычнай прэміі імя Наталіі Арсеньевай стаў Сяргей Прылуцкі. З паэтычным зборнікам «Нічога не страшнага». Нічога не страшнага. Перамогу акрэслілі за голас чалавечай любові ў час вайны і бесчалавечнасці. Цырымонія ўзнагароджання прайшла падчас паэтычнага пікніку пад сінім небам «Усё іначай». Арганізатары згадзілі імпрэзу, як і летась у беларускім моладзевым хабе ў Варшаве. Прэмію імя Наталіі Арсеньевай заснавалі ў 2016 годзе беларускі ПЭН, Саюз беларускіх пісьменнікаў і згуртаванне беларусаў свету «Бацькаўшчына». Узнагароду адзначае найлепшыя кнігі паэзіі на беларускай мове, а яшчэ гэта ушанаванне беларускай паэткі Наталіі Арсеньевай, аўтаркі гімну «Магутны Божа». Сёлета ў конкурсе ўдзельнічалі 15 кніг паэзіі. У кароткі ліст апроч пераможцы трапілі зборнікі «Дзікае паляванне караля Стаха», вершы да оперы Андрэя Хадановіча і «Момант цішыні» Надзеі Амельчанкі. Гэта зашыфраваная ўдзельніца. Сапраўдныя звесткі пра кнігу і паэтку пакуль не абвяшчаюцца дзеля ейнай бяспекі. Яшчэ адно спаборніцтва. Фінішным акордам футбольнай сімфоніі сёлетняга сезону ў старым свеце стала завяршэнне чэмпіянату Італіі. Менавіта ў Неапалі вызначыўся лёс апошняга з тытула ў топ-лігах Еўропы. Напалі, клуб, чые перамогі заўсёды суправаджаюцца вулічным карнавалам, ізноў пісаў сваё імя ў залатую гісторыю серыі А. Перамога ў 38-м туры над Каллеры 2-0 прынесла неапалітанцам 4-е чэмпіёнства ў гісторыі і другое за апошнія 3 гады. Слёзы радасці, абдымкі, малітвы і крыкі шчасця. Эмоцыі, што не перадаць словамі, так што далей без каментара.
І гэта ўсе навіны, што трапілі ў наш аб'ектыў. Далей у эфіры агляд матэрыялаў сацыяльных сетак і старонкі Белсата. Што чакае беларускую палітычную сцэну пасля эпохі Александра Лукашэнкі? Ці здолее сістэма выжыць без свайго галоўнага архітэктара? Хто гатовы ўзяць на сябе ролю пераемніка і хто мае рэсурсы, каб перамагчы ў закуліснай гульні? Адказы на гэтае пытанне ў свежым даследаванні Цэнтру новых ідэяў. Яго заснавальнік Рыгор Астапеня прэзентаваў аналітычны даклад у «Цені Лукашэнкі», у якім упершыню настолькі глыбока і дакладна апісваецца сучасны беларускі кіроўны клас. Гэты документ падрабязна прааналізавалі мае калегі са старонкі Белсат.eu. Даклад адкрывае таемны свет людзей, якія сёння прымаюць рашэнні ў ценю аднаго чалавека і ўжо цяпер рыхтуюцца да моманту, калі гэты цень знікне. Паводле Рыгора Астапені, працэс транзіту ўжо пачаўся, бо ўзрост дзейнага кіраўніка краіны дае пра сябе знаць. Варта разумець, што вельмі шмат можа змяніцца па факце. Дынаміка, якая будзе адбывацца ў часе транзіту ўлады, шмат у чым можа перакрэсліць некаторыя з тых рэчаў, якія мы разумелі ў нашым даследаванні. І калі сапраўды адбудзецца гэты сыход, то шмат фактараў могуць паўплываць на яго. Даследаванне вылучае 5 асноўных групаў уплыву: сям'я, адміністрацыйная вертыкаль, эканамічныя тэхнакраты, сілавікі і бізнес. У цэлым, паводле Астапені, беларуская палітычная сістэма можа існаваць і без Лукашэнкі, бо складаецца нібыта з адносна кампетэнтных людзей, якія зацікаўленыя ў тым, каб гэтая сістэма жыла. Падрабязнасці даследавання шукайце ў вялікім матэрыяле на нашай старонцы ў інтэрнэце. У сярэднім 30 з паловай квадратных метраў. Менавіта столькі жылой плошчы прыпадае сёння на аднаго жыхара Беларусі. Такія звесткі агучыў Нацыянальны статыстычны камітэт за мінулы год. Ці шмат гэта? Каб зразумець, мае калегі паглядзелі, як ідуць справы з жылплошчай у нашых суседзяў. У Беларусі паводле апошніх звестак Белстату каля 560 тысяч сем'яў стаяць у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоваў. Калі б усе ішлі па чарзе, то апошняя сям'я з гэтага спісу атрымала б ключы ад новай кватэры прыкладна праз 30 гадоў. Для параўнання, у Польшчы сярэдні паказнік жылплошчы складае амаль 32,5 квадратныя метры на чалавека. У суседняй Літве аж 38,2. У Расіі меней за Беларусь, крыху не дацягваюць да 30 квадратаў. Ваенныя ўмовы ва ўкраіне пакідаюць свой след. Там у сярэднім толькі 23,7 квадратнага метра на чалавека. А калі зірнуць на свет шырэй, то там прасторы больш. У Нідерландах, напрыклад, кожны чалавек мае ў сярэднім 65 квадратаў, у Нямецчыне амаль 48, а ў Аўстраліі рэкордныя 86 квадратных метраў на чалавека. Падрабязную статыстыку ад Белстату шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Хаця так, дзіўна, калі параўнаць памеры Нідерландаў і Беларусі. У новым выпуску праграмы «Мова на нова» шчырая гутарка з вядомым пісьменнікам Сашам Філіпенкам. Аўтар расказвае пра выхад сваіх кніг у беларускім перакладзе, дзеліцца думкамі пра значэнне роднай мовы і тым, як яна фармуе ягоную ідэнтычнасць. Асаблівую ўвагу пісьменнік надае свайму новаму раману «Слон», які ў беларускай версіі набыў іншае гучанне і нават стаў асобным творам. Не перакладам, а самастойным літаратурным выказваннем. Вашай увазе кавалак размовы з пісьменнікам, а цалкам інтэрв'ю можна паглядзець у праграме «Мова на нова» на YouTube-канале Белсат Лайв. Роднай мовы сваёй не чурайся, як не зрокся яе пад прыдмусам, дык і вольны цяпер не зракайся. Так, беларуская мова частка майго жыцця, частка мяне, і я хацеў, каб кніжкі выходзілі на беларускай мове. Я нават быў час, калі я пісаў вершыкі на беларускай мове. І вось мне ніколі, напрыклад, не хацелася займацца паэзіяй на расійскай мове, а на беларускай хацелася. Слухай, вось кажуць, не ведаю, можа гэта банальшчына нейкая, што колькі моваў ты ведаеш, столькі моваў ты чалавек. Так. Вось табе Саша Філіпенка на беларускай мове якім падаецца? Такім же, як Саша Філіпенка на італьянскай. То бок у тебя няма гэтага Білі Мілігана наконт таго, што вось я па-італьянску я такі, па-ангельску я такі. Не, мне падаецца, што я вось такі чалавек, які размаўляе на розных мовах. На ўсіх мовах, мне падаецца, я размаўляю дрэнна, таму у гэтым сэнсе я дрэнны чалавек на ўсіх мовах. У амерыканскім штаце Флорыда аўчарка на мянушку Манкі стала сапраўднаю зоркаю інтэрнэту. Гэты харызматычны сабака не проста выконвае каманды, ён яшчэ ўмее страляць з рагаткі, маляваць карціны. Спецыяльна адаптаваная рагатка мацуецца да лапы, а гумку сабака спрытна адцягвае зубамі. Але на гэтым таленты Манкі не заканчваюцца. У вольны ад стрэльбаў час сабака бярэцца за пэндзаль і стварае палотны, якія ягоны ўладальнік потым з поспехам прадае ў інтэрнэце. Цікавае відэа можна паглядзець у нашым інстаграме.
Гэта ўсё на сёння ад нашай рэдакцыі. Калі ласка, лайк гэтаму відэа, калі вам бяспечна, удалых выходных і беражыце сябе.